Дорогі брати і сестри, сердечно вітаю всіх вас у цьому Адвенті. Сьогодні друга неділя Адвенту. Мається на увазі те, що в цьому році Адвент самий короткий. Це означає, що ми вже пройшли третю частку цього часу ласки, часу навертання. На авансцені другої неділі Адвенту знаходиться святий Ян Хреститель, самий великий з народжених жінчин, як про його сказав Ісус Христос. Його завданням було підрихтувати дорогу приходячому Пану. Так ми сьогодні сказали, підрихтувати добру автостраду, добрий такий хайвей, яким Ісус Христос вводить у серце чоловіка. Wiadomo, що цуд уціловлення, Богоуціловлення відбувся 2000 років тому, коли у Бетлеємі Син Божий стався чоловіком для нас, для нашого збавлення. Але Ісус Христос приходить до нас у Божому Слові, приходить у сакраментах, приходить у доброчинній і іншій костюльній діяльності. І так само Він прийде наприкінці часов, щоб судити живих і померлих. І тому ми повинні бути підрихтовані для Його. Підрихтовані в тим сенсі, що ми повинні мати, очистити дорогу, по якій Він повинен до нас прийти. Напевно, більше з нас, коли знаходиться в аеропорті, чи може на стадіоні, чи може в якому концертному залі, бачить таку зону VIP. VIP. 3 літери. Що це означає? Це означає, що це місце для вельми важних особ. Very important person. Для вельми важних особ. Хто з'являється цими важними особами? Це керівники держави, це міністри, це, може, великі учені, може, спортовці, ну і так само артисти, так само зорки сцени, зорки кіно. І коли вони їдуть у яке місце для свого виступу, перед цим туди накеровується спеціальна бригада людей, які підрихтовують це місце, які обдумують все, як буде, щоб все відбулося поводле програми візиту цього вельми важного чоловіка, вельми важної особи. Ну і так само клопочеться об його безпеці. Ці люди займаються особливе місце у думках людей, і люди вельми часто їх відають. І коли ми так уважливо поглядимо, як рихтується, як відбувається підрихтовка цього виступу такого віпа, ну то читаючи сьогоднішнє Євангеліє, скажемо, що, може, більше уваги звертається для підрихтовки виступу цих вельми важних особ, цих візиту, ніж для підрихтовки дороги приходячому Пану, приходячому Ісусу у наше серце. Це правда. Бо ми забуваємося про це. Ми більше думаємо про некое такое вонкову підрихтовку до святого Божого народження, забуваємося об тим, що Ісус приходить до нас в сакраментах, забуваємося про сповідь, забуваємося про Його пришестя наприкінці часов і так далі. Ми тільки клопочемося про внешній аспект підрихтовки до святого Божого народження. І тим самим, напевно, трацимо вельми шмат духовного. Святий Ян Хреститель закликає до навертання, і йде сам у пустиню, і там уділяє хресту покаяння. Цей хрест покаяння був призначений Святим Яном Хрестителем для навертання чоловіка, для відпущення його гріхів. І цей хрест навертання вів чоловіка у нове життя. Бо недостатково сказати, що я навернувся, коли змінив своє життя, стиль свого життя на 180 градусів. Треба змінити свої відносини до Бога. Треба повернутися до Бога. Треба жити Божим законом. Іменно до цього закликає святий Ян Хреститель у сьогоднішньому Євангелії, коли каже, що треба підрихтувати дорогу приходячому Пану. Цей заклик святого Яна Хрестителя, він вельми актуальний і в наш час. І не здарма такий вельми відомий, може самий відомий проповідник 20-го століття Біллі Грем
казаў, што праблема сучаснага чалавека – гэта праблема яго сэрца, гэта праблема яго душы, гэта праблема яго на вяртанне да Бога, на вярнуцца, змяніць дарогу свайго жыцця, вярнуцца назад да Бога. І калі мы кажам пра падрыхтоўку дарогі, то вядома, святы Ян Хрысціцель кажа пра духоўную дарогу, а не пра матэрыяльную дарогу. У старажытнасці, калі кароль выязджаў дзесьці, калі павінен быў дзесьці ехаць, то перад ім ішла рамонтная брыгада, якая рамантавала гэтыя дарогі. Яна раўняла гэтую дарогу, каб кароль мог себе спакойна, скажем, праехаць. Пана Бога, напэўна, не мае вялікага значэння, асфальт роўны ці нероўны. Вось, это аўтастрада, хайвей ці простая вузкая дарога, хаця, напэўна, ён хоча, каб гэтыя дарогі былі добрыя, а для яго мае значэнне стан нашай душы. Дарога, па якой Jesús Христос прыйдзе ў наše сэрцы, ў наše душы. А ён прыходзіць, ён ідзе і стукае. Праблема таго, што ён вельмі часта стукае ў наše дзверы, але мы не чуем яго голасу. Мы не чыняем яго дзвярэй. Словы святого Яна Апостола: «Вось я стаю і стукаю у дзверы, той, хто адчыніць, я ўвайду да таго і буду з ім вячэраць». Яны вельмі важныя. Хто будзе вячэраць? Вячэраць сядаць за сталом. За сталом сядаюць сябры, сям'я сядае, тыя, якія маюць нейкую супольную праблему, вырашаюць, супольныя інтарэсы маюць і гэтак далей. Jesús хоча быць нашым сябрам, хоча таксама, каб мы былі яго сябрамі. І адзін натхнёны мастак натхнёны гэтымі словамі Святого Пісання мастак намаляваў абраз, дзе Jesús стаіць каля дзвярэй і так сабе стукае. Яго маленькі сын хадзіў вакол гэтага абраза і кажа: «Тата, ты недобра намаляваў гэты абраз. Гэта справа не пройдзе». «Як гэта? Чаму недобра намаляваў?» «Бо гэты чалавек, які стукае ў гэтыя дзверы, не зможа ўвайсці ўнутр, нават калі пачуе запрашэнне». Чаму не зможа ўвайсці? Бо клямкі ў дзвярах няма, рукаяткі ў дзвярах няма. Як ён адчыніць гэтыя дзверы? І тады яму яго тата сказаў: «Сын мой, гэтыя дзверы вядуць у сэрца чалавека, і іх можна адчыніць толькі знутры. Ніхто іншы, акрамя нас саміх, гэтага не ўчыніць. Божа, ты стварыў мяне без мяне, кажа святы Аўгусцін, але без мяне самога ты мяне не збавіш». І гэтыя дзверы для Jesúsa толькі мы можам адчыніць. Ён стаіць у адванце і стукае ў сэрцы, у дзверы нашых сэрцаў. Адчынім, ці мы хочам адчыніць? Ці мы чуем голас стукаючага Jesúsa? А можа, чуем і не ведаем, дзе ключик ад гэтых дзвярэй. Закрылі і не ведаем, дзе гэты ключик, не ведаем, дзе яго палажылі. А можа, не хочам яго шукаць? Для нас так добра. Усе так жывуць. Адзін аповед распавядае аб тым, як чалавек едзе ў цягніку, размаўляе з іншымі, добрая такая атмасфера, і кажа: «Мне ўжо трэба выходзіць, наступны прыпынак мой». Адзеўся, пашоў, і потым назад вярнуўся. Усе так падумалі, што, можа, змяніў прыпынак, і гэтак далей. Наступны прыпынак, ён зноў выходзіць, вяртаецца. Так некалькі разоў. У яго пытаюцца: «Што з табою?» Ужо даўно праехаў свой прыпынак, але там холодна, там снег, там вецер, мороз, а тут такая добрая атмасфера. Сабе едзе далей. Таксама мы, можа, у жыцці едзем далей. Чаго там яшчэ ісці да касцёла? Чаго там яшчэ спавядацца? Чаго там яшчэ ісці на гэтай рэкалекцыі? Ці большасць людзей ідзе, ці яны жывуць паводле гэтых слоў святого Яна Хрысціцеля, нават не ведаюць пра іх і жывуць сабе нармальна. І я таксама буду жыць. Гэта не хрысціянскі стыль жыцця. Гэта паганскі стыль жыцця. Гэта такое хрысціянства несапраўднае. Гэта карыкатура хрысціянства. Мы не павінны быць такімі. Павінны выкарыстаць гэты час. Святы Ян Хрысціцель абвяшчаў хрост пакаяння ў пустыні. І ён пайшоў у пустыню. Ён пайшоў нездарма ў пустыню. Пустыня адыгрывае вельмі важную ролю ў гісторыі збаўлення чалавецтва. Успомнім габрэяў, якія ішлі 40 гадоў з егіпецкага рабства ў абяцаную зямлю. 40 гадоў ішлі. Напэўна, можна было прайсці значна хутчэй, але 40 гадоў Маісей іх вадзіў, Бог іх вадзіў, але праз Маісея, каб скінуць сябе старога чалавека, каб стацца новымі людзьмі Божымі, каб увайсці ў абяцаную зямлю ўжо зусім іншымі. Бо гэта была мэта іх жыцця. Мэта нашага жыцця – прыйсці ў Божае валадарства, прыйсці чыстымі, нішто грэшнае не ўвойдзе туды, кажа Jesús Христос. І для гэтага нам трэба
адмовіцца ад ці выйсці з гэтай атмасферы, гэтага шуму, асабліва вялікага горада, нашых штодзённых заняткаў, клопатаў. Яны застануцца, але нам трэба выйсці на пустыню, нашу пустыню. Не трэба ехаць дзесьці далёка ў Сахару ці дзесьці ў іншае месца. Гэту пустыню можна знайсці ў нас, і ў Мінску, і ў Гродні, і ў Віцебску, і ў кожным іншым горадзе. Можна знайсці тут. Толькі трэба хацець яе знайсці на малітве, у касцёле, падчас рэкалекцый, падчас пакутных набажэнстваў. Проста засяродзіцца, адкінуць гэты наш смартфон дзесьці, каб яго не было. Каб мы маглі абысціся без яго, бо мы сёння жывем уже ў эру смартфанізму. Усё там шукаем. Не навінаў якіхсьці, не дарогі да збаўлення не шукаем у Евангеліі, але шукаем дарогі, як вырашыць нашыя праблемы у смартфоне найчасцей, у інтэрнэце. А мы атрымалі Божие Слово, павінны туды вярнуцца. Поэтому нам трэба выйсці ў нашу пустыню. І ў пустыні чалавек застаецца сам на сам з сабою, застаецца сам на сам з Богом, застаецца сам на сам з Божым законам. Гэты Божий закон як люстэрка, і нішто яму не перашкаджае там. Нема тут машинаў, якія праязджаюць побач, нема там інтэрнэту, нема іншых справаў. Ён засяроджаны сам на сабе і на Божым законе. І гэты Божий закон як люстэрка. Люстэрка нас не ашукае. Люстэрка пакажа, якімі мы з'яўляемся, каб мы маглі паглядзець на сябе, каб убачыць духоўныя хібы і каб ісці дарога іх выпраўлення. А гэтае выпраўленне гэта найчасцей у сакраменце пакаяння. Мы прыходзім да споведь, мы перашагнаемся, прывітаем святара, пахвалён Jesús Христос, скажам, мы скажам, што былі ў споведзі тады, што мы выканалі пакуту, і пералічваем свае грахі. Ёсць таксама іншыя трохі звычаі, калі пенітент, гэта чалавек, які спавядаецца, кажа: «Ойча, паблагаславі мяне, каб я добра выспавядаўся, бо я зграшыў». А іншы адзін чалавек прыйшоў да святара і кажа: «Ойча, паблагаславі мяне, каб я добра выспавядаўся, бо я грэшнік». Гэта значна больш не сказаць, што я зграшыў. Грэшнік і адвярнуўся ад Бога. Ён хоча ў споведзі вярнуцца да Бога. І гэта можа ўчыніць толькі тады, калі сапраўды пазнае самога сябе, калі выйдзе на гэтую пустыню, калі сканцэнтруецца на сваім духоўным жыцці. Адзін чалавек з Еўропы паехаў у Мексіку, ён не ведаў іспанскай мовы, і хацеў там пастрыгчыся. Пайшоў у цырульню. А цырульнік не ведаў ангельскай мовы. Як же там размаўляюць гэтак далей. Цырульнік, вядома, зразумеў, што трэба пастрыгчы гэтага чалавека. Як пастрыгчы, гэта аб'ясняе яму. Цырульнік разумеў, не разумеў, кажа: «Добра, зраблю так, як трэба, ўсё гэта так, як трэба». Пасадзіў яго ў крэсла, і потым гэтае крэсла развернуў у напрамку тэлевізара. І там ішоў футбольны матч. У гэтым часе цырульнік стрыг, а гэты чалавек сабе глядзеў футбол, вельмі радаваўся, гэтак далей, все было добра. І потым у пэўным часе гэты цырульнік развярнуў яго назад да люстэрка. І гэты чалавек чуць не абамлеў, бо ён быў пастрыжаны нагола. У него не засталося ні одна валосіка на галаве. І каго цяпер трэба вініць? Цырульніка? Ці то, што адзін не ведаў адной мовы, а другі не ведаў іншай мовы? Не, трэба вінаваціць гэтага самого чалавека, які прыйшоў. Ён прыйшоў у цырульню не глядзець футбольны матч. Ён прыйшоў у цырульню, каб пастрыгчыся. Мы распачалі адвент не для таго, каб камерцыйна пачаць ужо святкаванне Божага нараджэння, але каб духоўна падрыхтавацца да пришествия Jesús, каб падрыхтаваць дарогу, каб ён прыйшоў. Можа мець найлепшы аўтамабіль, внедорожнік, як сёння кажуць вельмі часта людзі. Але калі дарога будзе перакопана, калі будуць стаяць нейкія дрэвы, нічога не зробім, не даедзем нідзе. Гэта галоўнае заданне адвенту, і мы павінны яго выканаць. Няхай словы сённяшняга Евангелія дапамогуць нам, выкарыстоўваючы гэты заклік святого Яна Хрысціцеля, падрыхтаваць дарогу прыходзячаму Jesúsu, прыходзячаму збаўцу, бо іншай, больш вядомай, больш слаўнай у свеце віп-персоны, ніж ён нема. Амен.